Палітвязень Мікіта Залатароў парэзаў сабе вены ў аршанскай калоніі. Яго тэрмінова даставілі ў шпіталь, дзе наклалі швы. Мікіта жывы. Але ягоны стан выклікае сур'ёзны непакой, азначаюць праваабаронцы. Нядзеля 14 верасня, студыя Белсат і Віталь Бабін. Вітаю спадарства і прапаную разам прааналізаваць гарачыя падзеі гэтага тыдня. Разам з нашымі экспертамі пачынаем. З мяхамі на галовах, ды без магчымасці нават зайсці дадому. Як рэжым вызваляў палітвязняў, ды прымусова выправаджваў іх у суседнюю Літву. Моя мать, и у меня не было мало того, что у меня не было возможности побыть на поховании. Я нават зараз не могу пойти на ее могилу, потому что меня просто сюда вывезли. Вучэнні Захада 2025. Расія правакуе, Беларусь маўчыць. Краіны Балтыі не бачаць сур'ёзнай пагрозы, а вось Польшча закрыла мяжу. Колькі быць жалезнай заслоне? Межныя пераходы будуць адкрытыя толькі тады, падкрэслю гэта, калі мы будзем упэўненыя ў бяспецы грамадства. А бяспекі палякі пакуль не адчуваюць. На гэтым тыдні Крэмль атакаваў Польшу дронамі з тэрыторыі Беларусі. Гэта магла быць памылка, але тым не менш я незадаволены ўсім звязаным з гэтаю сітуацыяй. Спадзяюся, гэта ўсё неўзабаве скончыцца. І пачнем з галоўнай навіны гэтага тыдня – глобальнай угоды паміж Лукашэнкам і Дональдам Трампам. У чацвер з турмаў выйшлі 52 палітычныя вязні, актывісты, палітыкі і журналісты. Але іхнае перабыванне на свабодзе ў роднай краіне аказалася нядоўгім. Умоваю вызвалення стаў абавязковы выезд з Беларусі. Падрабязней Александр Баразенко. На волі, але не на радзіме. У чацвер 11 верасня з беларускіх турмаў выйшлі 52 палітычныя вязні. Пра вызваленне стала вядома падчас чарговага візіту ў Менск амерыканскай дэлегацыі на чале з прадстаўніком Трампа Джонам Коулам. Джон, приветствую тебя. Спасибо, что приехал. Спасибо, ты молодец. Да Лукашэнкі той прыбыў не з пустымі рукамі, а прыемную навіною для рэжыму. Дональд Трамп пастанавіў зняць санкцыі з Белавіі. Дыктатар, у сваю чаргу, готовы обмерковать пытание. Как он сказал, заложников или как там, политзаключенных и еще чего-то. Заложников, да? Заложников. Я не против. Давайте обсудим эту тему так глобально. Пакрысе стала з'яўляцца інфармацыя пра тое, што на волю выйшлі палітычныя вязні. Сярод іх палітык Мікалай Статкевіч, актывісты Мікалай Дзядок, Яўген Афнагель, Зміцер Дашкевіч, метадолог і філосаф Владзімір Мацкевіч, журналісты Ігар Лосік, Ірына Слаўнікава, Павел Вінаградаў, Яўген Меркіс, Ларыса Шыракова ды іншыя. Іх тут жа вывезлі з Беларусі ў Літву. Аднак у еўрапейскую краіну ў выніку ўехалі не ўсе. Мікола Статкевіч прынцыпова адмовіўся пакідаць Беларусь. Ён выскачыў з аўтобуса на нейтральнай паласе. Некалькі гадзінаў прабыў каля беларускага КПП, пасля чаго скіраваўся ў глыб беларускай тэрыторыі. Дасюль пра далейшы лёс Міколы Статкевіча нічога не вядома. Николай Статкевич, народная громада, остался в Беларуси, отказался выезжать, да. Со здоровьем у него не очень, у него аритмия достаточно серьезная. Вот у него был только что приступ утром. Іншых вязняў у суправаджэнні амерыканскіх дыпламатаў прывезлі ў амбасаду ЗША ў Вільні. Практычна адразу ж былыя вязні сустрэліся з журналістамі, якім апавялі, што з калоніяў іх забралі напярэдадні раніцаю супрацоўнікі КДБ. У некаторых сканфіскавалі ўсе дакументы і рэчы. Само ж вызваленне хутчэй нагадвала выкраданне. Да аўтобусаў іх везлі з мяшкамі на галаве. Когда я сидела, померла моя мать, и у меня не было мало того, что у меня не было возможности побыть на поховании. Я нават зараз не могу пойти на ее могилу.
На наступны дзень частка былых вязняў узяла ўдзел у адмысловай прэсавай канферэнцыі. Яны апавядалі пра умовы ўтрымання і заклікалі не забываць пра тых, хто застаецца за кратамі. Свет просто яшчэ не уяўляе маштабаў того, што адбываецца ў Беларусі. Тых парушэнняў правоў чалавека, тых здзекаў, гвалту усіх відаў. Псіхалагічны, фізічны, сексуальны гвалт. Цяпер для вызвальных шукаюць мабільныя тэлефоны, збіраюць рэчы ды грошы на першы час. Фонд «Байсол» абвясціў тэрміновы збор на 50 тысяч еўраў. Аднак за 3 сотняў сабралі ўжо больш за 100 тысяч еўраў. Александр Баразенко, Белсад. З намі на відэасувязі былая палітзняволеная журналістка Ірына Слаўнікова. Ірына, вітаю, вельмі рады бачыць у нашым эфіры, канешне ж, перадусім віншую з вызваленнем. Вітаю, калегі. Дякую вялікі за ўсё. Якія першыя ўражанні на свабодзе, бо не ўсе яе адчуваюць, не змаглі нават ступіць на роднай зямлі? Віталь, ведаеце, мне крыху ў гэтым выпадку пашчасціла, бо меня сустракаў уже тут і муж, і сёння я уже да мяне прылецеў сын, то бишь я мела пэўную падтрымку сваіх родных, блізкіх, сваякоў, і таму мне напэўна, значна прасцей прайсці гэты шлях, чым палітвязням, якія былі вызвалены разам са мной. Што кінулася ў вочы перадусім, як змяніўся свет, як змяніліся родныя, сябры? Ну, ведаеце, мне падаецца, вось гэтая радасная падзея надала ўсім столькі моцы, столькі моцных пазітыўных пачуццяў. Люди просто светятся изнутры. И я не позначила для себя никаких зменаў у іх. Яны засталіся такими же ветлівымі, любячымі, але цяпер больш шчаслівымі. Побач знаходзіцца ваш муж, акурат ён доўгі час змагаўся, у тым ліку за ваше вызваленне. Я б хацеў бы запытацца акурат вось пра гэтае затрыманне, якое адбылося тады ў Менскім аэрапорце, ці тады было нейкае пачуццё, што гэта сапраўды можа быць надоўга? Ведаеце, як бы адразу стала вядома, што гэта надоўга, бо калі мы выходзілі, уже шлі да пашпартнага контроля, я зразумела, што мяне чакаюць людзі некіх з пэўнымі намерамі, бо памежнік глядзеў у некую паперу і, пабачыўшы мяне, ён казаў, яна ідзе. Ну, разумееце, каб сустракаць мяне ў аэрапорце па прылёце і каб затрымаць толькі на адміністратыўнай арыш там 15, нават 30-45 сотняў, гэта было не варта, каб дасылаць туды групу і так мяне сустракаць. Ірына, цяжка нам уявіць тут з таго боку, як выглядаюць гэтыя жудасныя ўмовы ўтрымання. Тым не менш, вашыя калегі, у тым ліку Ларыса Шчыракова, апавядала пра тое, што у параўнанні з мужчынскімі калоніямі досыць лагодныя былі ўмовы ўтрымання. Як у вас гэта было у гомельскай жаночай калоніі? Ці вы сапраўды... Я падтрымаю Ларысу, бо калі я пачула расповеды нашых мужчынаў пра іхныя умовы, гэта было проста жудасна. Мы, напрыклад, мы не мелі сувязі, каб даведацца, якія умовы у мужчынаў, але нам сапраўды казалось, што нам вельмі цяжка, і у нас моцны рэжым, усё па правілах, усё там як мусіць быць. Але пасля мы зразумелі, што гэта быў, канешне, не санатор, але нам было значна прасцей, чым нашым мужчынам, і ў фінансавым плане, і ў фізічным плане, і ў псіхалагічным плане. Камунікацыя, наяўнасць перадачаў, кантакты са знешнім светам, сустрэчы з роднымі, блізкімі, як гэта выглядала, ці гэта было сапраўды дастаткова ў вашым выпадку? Паслухайце, у меня не было амаль за ўвесь мой тэрмін ніякіх парушэнняў, таму я карысталася напоўніцу усімі там магчымымі выгодамі. Гэта 3 тэлефанаванні на месяц родным, 1 відэазванок родным на месяц, это паход 3 разы на месяц, паход у краму на 6 базавых велічыняў, гэта 252 рублі. І калі ты не парушаеш і тебе не пазбаўляюць, напрыклад, пасылкі раз на 3 месяцы, спатканні раз на 4 месяцы, ну, то бишь, як-то там усё, гэта вось у жаночай калоніі нумар 4, гэта выглядала
больш-менш прыстойна у параўнанні з мужчынскімі калоніямі. Вы таксама на прэсавай канферэнцыі адмысловай у Вільні, якая адбылася ў пятніцу з палітзняволенымі, апавядалі пра ваш вопыт камунікацыі з Кацярынай Андрэевай, нашай каляжанкай. Памятаю яшчэ да таго, як уласна вы былі на свабодзе, то бок у гэты час вы падтрымлівалі Кацю, пісалі таксама лісты. Потым, калі вы яе першы раз пабачылі там, ужо ў жаночай калоніі, якія ў вас уражанні, якія ўспаміны засталіся? Я была вельмі рада яе пабачыць, Кацю нашу. Пасля яе паругала, што яна падстрыгла валасы, але мне пасля распавялі, што яна падстрыгла валаса. Але яе вельмі прыгожую усмешку нічога не зменіць, і гэтыя вось такія, ведаеце, вочы, вельмі такія пранікнёныя. Але Кацюша вельмі схуднела, але трымаецца, яна такі баец. Яна кажа, і нам пашчасціла, бо весь гэты час мы былі ў розных атрадах, і нават на фабрыку мы хадзілі ў розныя змены. І толькі вось недзе за месяц, можа, за 3 тыдні Кацю перавялі амаль у мой атрад, у суседні атрад. Мы былі ў адным так званым лакальным участку. І амаль штодня мы маглі бачыцца і перакінуцца там па магчымасці пару словаў. І яна кажа ўвесь час, она говорит, Ірэн, будзем трымацца. Я кажу, Кацюша, нічога не застаецца, трымаемся надалей. Ці у вас ёсць нейкая інфармацыя, як она ўспрыняла уласна вось арышт свайго мужа Ігора Іліша, журналіста? Па расповедах, я ж кажу, яна такая вельмі эмацыйная, такая вось руклівая. І, конечно, яна вельмі переживала, бо, ведаеце, калі Ігор доўгі час, его не чаплялі, і, падаецца, не было падставы его уже зачапіць. Катя сидзіць, уже задавольцеся тым, што Катю высадзілі спачатку на 2 гады, пасля ёй далі 8 гадоў па гэтай справе. І тут яна пазнае, што затрыманы яшчэ Ігор. Калі для мяне гэта было вельмі цяжка, то можна ўявіць, наколькі цяжка гэта было для нашай Кацярыны. Сама яна не распавядала пра абставіны вось гэтай крымінальнай справы здрада дзяржавы, таму што працэс быў досыць закрытым, мала што вядома. Так, мы пра гэта не размаўлялі, і навогул ніколі гэтае пытанне нават не ўздымалася паміж намі, нават паміж іншымі асуджанымі. Я проста ведала артыкул, тэрмін і ўсё. Яшчэ адна знакавая фігура Марыя Калеснікава. Ведаем, што ў іншых турмах вось камунікацыя з такімі знакавымі палітвязнямі, як Віктор Бабарыка, можа сур'ёзна карацца адміністрацыяй калоніі. Ці ў жаночай гомельскай калоніі былі ж такія правілы? Мне падаецца, што Марыя ведала пра гэта, і каб не ставіць пад пагрозу іншых асуджаных, яна сама проста віталася літаральна вачыма сваёй усмешкай і проста адыходзіла, каб не ставіць пад пагрозу іншых асуджаных. Мы ўсе гэта выдатна разумелі, і таму не рабілі нават спробаў падысці да яе, каб яна да нас падышла, бо гэта можа быць, мела б нейкія наступствы. У жаночай калоніі было нейкае асаблівае стаўленне да асобных палітзняволеных, не ведаю, да журналістаў, да той жа Марыі Калеснікавай альбо да іншых палітзняволеных. Як гэта выглядала? Паслухайце, я магу сказаць толькі са свайго боку. Калі ты не хочаш рабіць сабе праблемаў, не рабі праблемы для адміністрацыі. Там вельмі лёгкія правілы для паводзінаў. Вельмі лёгка іх выконваць. І калі ты хочаш выйсці адтуль здаровым, псіхічна, маральным стане, то трэба гэта вытрымаць, канешне, не ўцягваць галаву ў плечы, але вось як-то трымацца і не рабіць праблемы сабе, на перш чаргу, сваім родным і свайму атачэнню нават у калоніі. Ірына, яшчэ, можа быць, распавядзіце, як вы, уласна, ехалі ў Літву ў гэты дзень, у чацвер, ці таксама, можа быць, сустракаліся падчас дарогі з Міколам Статкевічам. Штосьці ведаеце пра ягонае рашэнне застацца ў Беларусі? Нас вывезлі з гомельскай калоніі, амаль о 6 раніцы. Мы адразу паехалі на Менск, і калі мы не заехалі ў Менск, а заехалі на МКАД і
пачалі рухацца на кірунку Вільні, я зразумела, што нас вывозяць, але я была гатовая нават да гэтага, думаю, для мяне ўсё роўно ў якой краіне апынуцца, але апынуцца вольнай. Ну, можа, хтосьці мяне не падтрымае, але гэта маё рашэнне. Вось, і я нават, я ж паўтаруся, везлі маленькімі групамі розным транспартам, і толькі у адным з бусаў вялікіх я пабачыла нашых калегаў Меркаса Паўла пад абеда. Хто ехаў у іншым першым аўтобусе, я нават не ведала. І не бачыла таго моманту, калі выйшаў спадар Статкевіч на мяжы. І ўжо калі нас усіх уместе сабралі ў зале на літоўскім баку для афармлення папераў, тут толькі тады мне хлопцы распавялі, што вось Мікола прыняў такое рашэнне, гэта ягоны выбар, мы не можам его ні ў чым, это ягоны выбар, ён так вырашыў. І мы мусім гэта проста прыняць. Так разумею, што і іншыя палітвязні, якія былі з вамі ў гэтай дарозе, проста прынялі гэты выбар Міколы Статкевіча. Так, ну, паслухайце, мы ж не можам. Его, я ведаю, можа быць, гэта неправда, его спрабавалі ўгаварыць, але вы ведаеце Міколу Статкевіча. Гэта немагчыма. Калі ён прыняў рашэнне, ён зробіць, як ён прыняў рашэнне гэта зрабіць. Яшчэ б хацеў бы вярнуцца вось да гэтых цяжкіх, доўгіх месяцаў зняволення. Якія ўзгадваюцца, можа быць, моманты самыя жудасныя і з іншага боку, можа быць, самыя радасныя, самыя светлыя? Ну, можа, гэта будзе дзіўна, як бы у калонія трапіла, крыху болей праз год пасля свайго затрымання. І калонія для мяне не стала чымсьці такім, ведаеце, нейкім пекельным месцам. Не. Самае пекельнае месца для мяне гэта Акрэсціна. Гэта сапраўды самае жудаснае месца, і гэтага месца не мусіць існаваць на чале нашага Менску. А самае шчаслівае, гэта, канешне, у СІЗА мне давалі спатканне з бацькамі, досыць там часта давалі спатканне з бацькамі, нават моя сестра прыязджала. Але калі я упершыню пашла на доўгатэрміновае спатканне у калоніі і смагла абняць бацькоў, гэта ні з чым не параўнанне. Вельмі спадзяемся, што у гэтых сённяшніх умовах можна будзе абдымацца з самымі блізкімі і роднымі хоць кожны дзень. Дзякуй вялікі, яшчэ раз віншую Ірына Слаўнікова і віншую таксама спадара Александра, які змагаўся за ваша вызваленне ўвесь гэты час. Дзякуй вялікі, спадарства. Трымайцеся, поспехаў, дзякуй вялікі. Ірына Слаўнікова, спадарства, журналістка, былая палітзняволеная, была з намі на відэасувязі. Тым часам сярод вызваленых яшчэ адзін наш калега, гэта Яўген Меркіс. Пасля пятнічнай прэсавай канферэнцыі галоўная рэдактарка Белсату Алена Коўшык паспела паразмаўляць з ім. Урывак інтэрв'ю глядзіце проста цяпер, а цалкам жа размову можна знайсці на нашым YouTube-канале Белсат Ньюс. Ці адчуваеш поўную свабоду зараз і ці адчуваеш сябе ў бяспецы? У бяспецы ўжо пачынаю сябе, канешне, адчуваць, бо ў Беларусі бяспекі не было. Нават да таго моманту, калі я быў затрыманы ў 22-м годзе, вось гэтыя 2 гады, з 20-го по 22-го, ты жывеш у стане такой, як пад акупацыяй. Кожны дзень цябе могуць прыйсці. У цябе заўжды падрыхтаваны там так званы чырвоны трывожны чамаданчык. Таму з бяспекай, з адчуваннем ўсё ўжо наладжваецца. У цэлым адчуванні такія зміксаваныя, хаатычныя, вельмі раптоўныя вызваленне, я трохі інакш яго сабе ўяўляў. Мяне незаконна асудзілі, незаконна трымалі ў кепскіх умовах, безумоўна. А пасля гэтага яшчэ і выкінулі з краіны, не далі выбор. Кагосьці з вядомых людзей ты бачыў падчас свайго ў калоніі? Ну, я вельмі хутка убачыў Пашу Белавуса ў адным з суседніх атрадаў. Як ён? Ён зараз не кепска трымаецца. Калі я заехаў у 23-м годзе, ён так схуднеў. Зараз трохі так больш на сябе стаў падобны. На дрэвапрацоўчым камбінаце працуе. З астатніх такіх вядомых асобаў я бачыў спадара Лапковіча з паўабаронцы, ён быў у іншым атрадзе. Да яго асобнае стаўленне было, і ён апошнія месяцы, паўгады ўжо у ПКТ утрымліваецца, памяшканне каменнага тыпу, я не ведаю. А пасля гэтага ён там утрымліваўся, пасля гэтага яго перавялі ўжо ў турму. Натуральна, што зараз цяжка яшчэ казаць пра нейкія планы на будучыню, але чым бы ты хацеў заняцца ў бліжэйшыя дні?
Ну, в ближайшие дни зноў жа адпачыць, паспрабаваць аднавіць свае аккаунты ў соцсетках, паразмаўляць з сябрамі, з кімсьці сустрэцца зноў жа. Далейшыя планы, канешне, я разумею, што вярнуцца ў Беларусь зараз не атрымаецца, як бы мне гэтага не хацелася, потому што я патрыёт, я не хацеў з'язджаць і заставаўся на радзіме як чалавек, які сапраўды нічога кепскага не рабіў да самага канца, і я сумленна выконваў місію, сваю працу. І я таксама разумею, што для мяне адна з галоўных ідэй была ўсё турме, задача застацца сабой. Я застаўся сабой, я ў гэтым плане ганаруся, а далей пакажу. Ну, я буду працаваць, канешне ж, у нейкай сферы альбо звязанай з журналістыкай, альбо з грамадскай актыўнасцю. Трэба выкарыстоўваць мой патэнцыял, ведаць, веданне. Мы цябе вельмі чакаем, але перадусім адпачні і паправ здароўя. Дзякуй вялікі. Мы выявили беларускую шпіёнскую сетку ў Еўропе, гучна паведаміла чэшская служба бяспекі і інфармацыі. Сярод затрыманых у мінулым высокапастаўлены прадстаўнік спецслужбаў Малдовы Александру Белам, які меў румынскі пашпарт, ды перыядычна сустракаўся з менскімі чэкістамі ў вугорскай сталіцы Будапешце. Ёсць затрыманыя шпіёны і ў Польшчы, як высветлілі нашыя калегі з парталу reform.news. Арыштаваны таксама ўдзельнік беластоцкай харугвы Уладзіслаў Надзейка, які раней займаўся пасажырскімі перавозкамі, ды пражываў каля беларускай мяжы. Што пра яго вядома, на ўмовах ананімнасці нам распавёў адзін з ягоных знаёмых. Актыўны малады хлопец, прабіўны, як кажуць. Я думаў, што яго чакае добрая кар'ера ў Беларусі, таму са здзіўленнем даведаўся, што ён у Беластоку. Але ж рознае бывае, пасля 2020 года розныя людзі ж выехалі. Бачна, што ў дадзеным выпадку не ўсё так проста. Затрымалі агентаў, дык іх ледь не кожны месяц затрымліваюць, але на фоне гэтага скандалу і Чэхія, і Польшча амаль сінхронна высылаюць таксама і беларускіх дыпламатаў за спрыянне такой агрэсіўнай шпіёнскай дзейнасці. Айчынная МЗС пад кіраўніцтвам Максіма Рыжанкова, пакрыўджаная на ўсю Еўропу, не вытрымала і тут, ды, як вядзецца, прыгразіла еўрапейскім партнёрам крокамі ў адказ. Калі не можаш апраўдацца за правал, найлепшы сцэнар – гэта напад. Але ці можна лічыць правалам выкрыццё беларускіх шпіёнаў, якіх у Еўропе, што мурашоў у мурашніку, жахлівыя лічбы, што прывёў былы афіцэр КДБ СССР Сергей Жырноў у адным з нашых эфіраў. Спачатку паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне з больш чым як 300 краінаў выслалі ўжо каля 850 шпіёнаў, якія працавалі пры расійскіх дыпламатычных прадстаўніцтвах. І гэта толькі тыя, каго выкрылі і выслалі, а колькі іх яшчэ працуе ў тых Еўропах. Добра так сабе жыць у Будапешце ці Празе, ды весці справы з ФСБ. Праўда, паўстаюць і іншыя пытанні. Чаму пра сетку КДБ стала вядома толькі пасля затрымання нібыта польскага шпіёна ў Беларусі? Як доўга працавала гэтая сетка? І колькі інфармацыі яна змагла перадаць пуцінскім і лукашэнкаўскім спецслужбам? Узгадаем як прыклад, каб урэшце раскрыць факт таго, што былая беларуская журналістка Наталья Судлянкова супрацоўнічае з расійскім ГРУ і займаецца адкрытымі правакацыямі ў Чэхіі, мясцовым спецслужбам спатрэбіліся дзесяцігоддзі, Карл. Ды хто больш выйграў ад спецаперацыі разгрому КДБ Беларусі ў Еўропе? Што тут казаць, калі ўжо праз некалькі дзён пасля шпіёнскага скандалу ў Менск прыязджае вугорскі міністр Сіярто, які з усмешкаю фатаграфуецца з Максімам Рыжанковым. Ну а тое, што вугорскія спецслужбы дапамаглі затрымаць лукашэнкаўскіх шпіёнаў, гэтае пытанне, відаць, можна спакойна, ды без лішняга шуму залагодзіць. Трэці дзень ідуць маштабныя вайсковыя вучэнні Расіі і Беларусі «Захад-2025». Адбываецца на фоне працяглай вайны ва ўкраіне, росту напружання на ўсходніх межах НАТО і ўзмацнення ядравай рыторыкі Масквы і Менску. Падрабязней Руслан Ігнатовіч. Вучэнне «Захад-2025» – першыя манеўры такога тыпу пасля 4-гадовага перапынку.
Афіцыйна ў манеўрах бяруць удзел больш за 13 тысяч вайскоўцаў. Украінская выведка кажа пра 16 тысячаў, а літоўская ацэньвае агульную колькасць жаўнераў на 30 тысячаў. Для параўнання, у захадзе 2021 былі каля 200 тысяч вайскоўцаў. На гэтым фоне беларускі начальнік генштабу Павел Муравейка спрабуе зняць напружанне. Все мероприятия, которые мы проводим, проводятся на значительном удалении от наших южных и западных границ. Более того, наше учение не направлено против какой-то конкретной страны и стран и является мероприятием подготовки к выполнению задач по предназначению. Асноўныя захады праходзяць на палігонах вакол Менску, у маскоўскай і ленінградскай вайсковых акругах, Калінінградзе, Арктыцы, на Балтыйскім і Баранцавым морах. Галоўны элемент вучэнняў – імітацыя выкарыстання ядравай зброі. А таксама адпрацоўванне разгрому дыверсійных групаў і вядзення абарончых баёў. У першы дзень вучэнняў, напрыклад, абаранялі Калінінград. У НАТО гэта разглядаюць як трэнаванне магчымай атакі на Сувальскі калідор. Тым не менш, беспасярэдніх пагрозаў для сябе краіны Балтыі не бачаць. Ацэнка застаецца ранейшая. Вучэнні «Захад-2025» значна меншыя паводле маштабу у параўнанні з папярэднімі захадамі, што прайшлі ў 2017 і 2021 годах. Мы можам сказаць, што гэтыя вучэнні ніякім чынам не пагражаюць бяспецы краінаў нашага рэгіёну. Украіна ж не выключае рызыкі правакацыяў. Наземнай аперацыі, адпаведна, супраць Польшчы ці Літвы не будзе. Магчымыя далейшыя правакацыі. Могуць залятаць беспілотнікі, адбывацца кібератакі, дыверсіі, падпалы, выведная праца. Тым больш, паводле украінскай выведкі, на гомельскі радыёзавод, дзе могуць збіраць дроны «Шагет», прыехалі іранскія ракетчыкі, нібыта рыхтаваць вучэбныя пускі. На гэтым фоне Польша ўзмацніла бяспеку і паралельна праводзіць свае вучэнні «Жалезны абаронца», а таксама сцягнула да беларускай мяжы 40-тысячны вайсковы кантынгент. Жыхары ж краіны-суседкі не хаваюць трывогі з нагоды магчымага абвастрэння сітуацыі. Трошки страшновато, але ж тут вакол войска, памежная служба, паліцыянты. Тут я адчуваю сябе ў бяспецы. Мы боимся, што будзе далей. Але, вядома, мы таксама не можам упадаць у паніку, бо рэч не ў тым, каб увесь час баяцца. Трэба заставацца з пэўнаю дыстанцыяй, спакоем, сур'ёзнасцю да ўсёй сітуацыі. Вучэнні «Захад-2025» працягнуцца да 16 верасня. Галоўнае пытанне – колькі расійскіх вайскоўцаў застануцца ў нашай краіне пасля іх завяршэння. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Працягнем абмяркоўваць гэтую тэму з нашымі экспертамі, госцьмі студыі «Белсат» Валер Кавалеўскі, кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва ў нашай студыі. Спадар Валера, вітаем. Добрый вечар. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіра. Таксама Іван Ступак, вайсковы эксперт і былы супрацоўнік СБУ на відэасувязі. Спадара Івана, вітаю, добрый вечар, дзякуй, што таксама знайшлі час да нас далучыцца. Здравствуйте, спасибо за приглашение. Спадар Іван, напэўна, да вас першае пытанне. Выглядае на тое, што гэтае вучэнне ў Беларусі праходзіць досыць лагодна. Ці ў Киеве неяк інакш на іх глядзяць? Ну, пока действительно все проходит тихо, спокойно, кроме вот этих вот отдельных провокаций в виде неидентифицированных видеоматериалов, когда якобы в Калининграде были развернуты посреди автострады мобильные комплексы «Искандер» якобы в направлении стран Западной Европы. Но вот единственное, что за последнее время было такое вот напряженное. Да, были моменты с техникой, зафиксированы фотографии с разными характерными тактическими обозначениями. Ну, кроме всего этого, никаких негативных моментов, слава богу, не происходит. Поверьте, мы в Украине никому не желаем, чтобы какая-либо другая страна Западной Европы испытала на себе все то, что мы прошли, вот, начиная с февраля 2022 года. Но для понимания, что ситуация может в любой момент перевернуться. Я напомню вашей уважаемой аудитории, что учения «Запад-2021» тоже прошли спокойно, ровненько, ничего не произошло вторжения. Но вот потом, когда уже в феврале 22-го начались учения «Союзная решимость», тогда они, конечно, и превратились в полномасштабное вторжение. Раз ужо заговорили пра гэтыя відэаздымкі з нібыта Калінінградскай вобласці, спадар Іван, ці не выглядаюць яны як фэйкавыя, згенераваныя штучнай інтэлekцыяй?
Не готов сказать, я больше здесь даю пас ребятам, ну, людям, которые разбираются, которые могут проанализировать видео, найти несостыковки, найти моменты, которые выбиваются из общего ракурса. Ну, пока вот с того, что я увидел, действительно выйдет как настоящее. Ну, нужно, опять же, все проверять, смотреть, потому что вы абсолютно правы, могут быть и дипфейки, и генерации искусственным интеллектом, поэтому на все нужно обращать внимание. Спадар Валер, складываецца ўражанне, што ў гэтых вучэннях толькі нібыта Расія нагнятае сітуацыю, а Беларусі, ну, ціха, мірна, спакойна, няма ніякіх такіх рэзкіх заяваў. З чым гэта вы звязваеце? Зашмат і так негатыўных наступствах у рэжыма было на гэтым тыдні? Ну, ввогуле, гэты намер трошкі збавіць тэмпературу, ён назіраецца ўжо некалькі месяцаў ад таго часу, калі Мінабароны Беларусі заявіла пра тое, што яны зменшаць маштабы гэтых вучэнняў і перамясцяць іх з заходняй мяжы ў сярэдзіну краіны. Сапраўды выглядае на тое, што Беларусі зараз не патрэбны нейкія абвастрэнні і не хацелася б ствараць нейкія правакацыйныя умовы, якія могуць прывесці да негатыўных наступстваў, асабліва ва ўмовах таго, што зараз паміж Мінскам і Вашынгтонам развіваецца такі гуманітарны перамоўны трэк, які вельмі важны для Мінска, канешне. Але гэта таксама і магчымасць пашырыць вось гэтую прастору для міжнароднай дзейнасці, разарваць тую міжнародную ізаляцыю, якая была створана пасля 2020 года. Тым не менш, вось, калі мы кажам пра тыя сцэнарыі, якія адпрацоўваюцца падчас гэтых вучэнняў, гэта, вось, напрыклад, імітацыя прымянення ядравай зброі, ракет «Арэшнік», відавочная мэта якіх, ну, в прынцыпе, запалохаць суседзяў Беларусі. Спадары, вам, як вы лічыце, ці удалося Расіі і Беларусі запалохаць суседзяў гэтымі вучэннямі? Так, ну, скажу осторожно, возможно, все-таки, я думаю, удалось, потому что мы видим, какое есть напряжение в Польше, какое количество войск перебрасывается, мы видим, как НАТО все реагирует, то есть не просто наблюдает, а действительно реагирует, и перебрасывается авиация, и в страны Балтии, и закрывается граница, колючая проволока, и новые решения о том, что будем минировать совместную границу. То есть действительно, скажем так, всполошили страны Западной Европы, без преувеличения. Но давайте я вам два слова буквально скажу за вот этот орешник, которым тефлоновый диктатор Республики Беларусь пытается всем угрожать. Что такое орешник? Да, в ядерном исполнении это страх, ужас, это Хиросима, Нагасаки умножено, не знаю, там, на 10, на 25. Но в неядерном исполнении, чтобы вы просто понимали, вот эти вот 36 зарядов, на которые раскрывается сам этот комплекс орешник, они по результатам, когда прилетают, я разговариваю с специалистами, которые видели прилет, да, по городу Днепр, они говорят, каждый этот блочок, он по последствиям приравнивается, ну, эквивалентен разрыв стандартного артиллерийского снаряда 152 миллиметра советского образца. То есть 36 буквально артиллерийских вырв, вот этих вот воронок от прилета вот этого такого орешника, которым все хвастаются. Поэтому, еще раз, это больше медийное оружие. То есть это не оружие про войну, это больше про, извините, понты, но не больше. Спадар Валер, вось наладжваюцца гэтыя стасункі на лініі Вашынгтон-Менск. Ці мог увогуле Лукашенко ў гэтай сітуацыі проста адмяніць гэтае вучэнне альбо сказаць Владимиру Путину: слухай, Володя, давай вось мы тут зараз налажваем адносіны з амерыканцамі, не хачу тут злаваць, і так як бы палякі ўжо зачынілі мяжу, давай, можа, правядзем іх проста ў Расіі дзесьці. Я не думаю, што гэта было магчыма, таму што гэта запланаваныя вучэнні, і ўсё ж такі Лукашенко ніякім чынам не адмаўляецца ад сваёй ролі саюзніка Расіі, у тым ліку ў агрэсіі супраць Украіны. Ён падкрэслівае гэта, што мы выконваем свае саюзнікія абавязацельствы. Моя версія такая, што ўсё ж такі гэтая тэма з тым, каб скараціць маштаб вучэння і перанесці іх у сярэдзіну краіны, гэта быў пэўны жэст на адрас захаду, але пры гэтым нават амерыканцы падкрэсліваюць у сваіх каментарах, што яны не будуць спрабаваць ніякім чынам адцягнуць Беларусь ад Расіі. То бок яны, ну, так бы сігналяць, што яны паважаюць той фармат адносінаў, які на сённяшні дзень склаўся паміж Мінскам і Масквой. Я думаю, што гэта апраўдана, каб, ну, ніякім чынам не перапалохаць цяпер ужо Маскву, што гэтае збліжэнне, яно значна большае, чым, напрыклад, толькі гуманітарны трэк. А на ваш погляд, вось тое, што на гэтым тыдні акурат такі вызвалілі гэтых палітвязняў, ці гэта не спроба адцягнуць увагу ад гэтых вучэнняў вось гэтым гучным вызваленнем людзей?
Магчыма і так, але не думаю, што гэта такое супадзенне намеранае. Я думаю, што гэта найперш гатоўнасць Злучаных Штатаў зрабіць гэты крок, якога чакалі вельмі даўно, і Мінск таксама сігналізаваў пра тое, што яны чакаюць ад Вашынгтона рашэння па аслабленню санкцый. І пасля гэта будзе ўжо рашэнне пра вызваленне людзей. То бок гэта такая пакрокавая стратэгія, якая рыхтавалася досыць даўно, яшчэ ад чэрвеня, калі толькі Кіт Келах упершыню прыехаў у Беларусь, сустракаўся з Лукашэнкам. Вось гэта распачало гэты этап падрыхтоўкі да наступнага крока з боку Злучаных Штатаў. Спадарства прапаную таксама абмеркаваць яшчэ одно важнае здарэнне, якое адбылося акурат напярэдадні вучэнняў, залёт расійскіх дронаў у Польшу пасля масаванай атакі па ўкраіне, але спачатку паглядзім матэрыялы, які падрыхтаваў наш калега Вітаў Сіўчык. Гэта сапраўды выключная дронавая атака. Гэта не наша вайна, гэта вайна, якую Расія аб'явіла ўсяму вольнаму свету. Увага! У звязку з аперацыяй нейтралізацыі аб'ектаў, якія парушылі межы Польшчы, інфармуй службы пра дроны альбо месца іх падзення. 19 дронаў. У сераду расійскія беспілотнікі ўварваліся ў паветраную прастору Польшчы. У пятніцу падзея сталася прычынай склікання надзвычайнага паседжання Рады бяспекі ААН. Яны спрабавалі пацэліць у польскія дамы. Гэта адзін з іх у вёсцы Вырыкі ва ўсходняй Польшчы. Расійская федэрацыя сцвярджае, магчыма, гэта не былі расійскія дроны. Вось доказы, у тым ліку расійскія знакі на частках дрона. На шчасце, у выніку атакі ніхто не пацярпеў. Адметна, што адзін дрон упаў у Лодзінскім ваяводстве за 300 кіламетраў ад усходняй мяжы. У Мазовіі беспілотнік злакалізавалі на тэрыторыі вайсковай часткі, даведалася радыё РМФ-ФМ. Глава дипломатии ЕС Кая Каллас, не дождавшись официальных выводов, уже поспешила сделать громкие заявления о якобы преднамеренном нарушении польского воздушного пространства, продвигая свой излюбленный тезис об инвестировании в оборону Европы, то есть продолжение ее милитаризации. Збіць расійскія дроны, якія ў тым ліку заляталі з беларускай тэрыторыі, польскім лётнікам дапамаглі галандскія, італьянскія і нямецкія сілы. Сваёй дапамогаю пахваліўся і Генштаб Беларусі. Наши дежурные силы и средства обменивались информацией о воздушной радиолокационной обстановке дежурными силами и средствами Польши и Литовской Республики, тем самым оповестив их о приближении неизвестных летательных аппаратов к территории их стран. Інфармацыю пацвердзіў кіраўнік Генштабу збройных сілаў Польшчы. Генерал Веслаў Кукула у інтэрв'ю ТФН-24 назваў гэта нечаканасцю. Дроны ўварваліся ў Польшчу падчас чарговага масаванага абстрэлу Украіны. Каб усвядоміць маштаб агрэсіі, дастаткова паглядзець на гэтую мапу, падрыхтаваную маніторынгавым праектам «Радар». У ноч, у якую на Польшу налетели 19 расійскіх дронаў, на Украіну налетели 400, плюс 40 ракетаў. Гэта не былі памылкі. Словы ж польскага міністра замежных справаў адносяцца да ранейшай заявы прэзідэнта ЗША наконт уварвання ў Польшчу. Гэта магла быць памылка, але тым не менш я незадаволены ўсім звязаным з гэтай сітуацыяй. Спадзяюся, гэта ўсё неўзабаве скончыцца. Адначасова ЗША запэўніваюць у падтрыманні Польшчы. Злучаныя Штаты раюцца з Польшай да іншымі хаўруснікамі НАТО ў межах 4-го артыкулу Паўночна-Атлантычнага пакту. І будзьце ўпэўненыя, мы абаронім кожны сантыметр тэрыторыі НАТО. Пасля атакі дронаў Польшча пастанавіла стварыць беспілотную зону на мяжы з Беларуссю. А генеральны сакратар НАТО Марк Рута заявіў, альянс узмоцніць свае ўсходнія межы з дапамогаю дацкіх, нямецкіх і французскіх самалётаў. Вітаў Сіўчык, Белсат. Спадар Іван, што вы думаете про гэтыя дроны? Як яны залетели на территорию Польши? Смотрите, есть большая волна идет с Российской Федерации о том, что якобы эти беспилотники, они были подвержены влиянию украинских средств радиоэлектронной борьбы, и только из-за этого они залетели на территорию Республики Польша, и вот этот весь шум поднялся только из-за этого. Но скажу вам так, да, радиоэлектронная борьба, рэп, он действительно может влиять на беспилотники, и мы пытаемся это делать, мы пытаемся сбивать их с курса, с координатами, подменяем координаты.
Но как только беспилотник выходит из зоны действия этой вот сети радиоэлектронной борьбы, он снова ложится на прежние координаты и отправляется дальше в исходную точку, куда ему было назначено. Здесь беспилотники пролетели в некоторых моментах несколько сотен километров, прежде чем упали. Поэтому с вероятностью 99,9% это были умышленно направлены беспилотники в направлении Республики Польша. Какие цели они преследовали? Первое, самое главное, это разведка. Я не говорю сейчас про медийную составляющую, я говорю больше про разведку. Российская Федерация 100% наблюдала издалека, как системы противовоздушной обороны НАТО реагируют, какие радары включаются первые, вторые, третьи, как идет обмен информацией между наземными службами, как информация, насколько быстро передается в аэродромы боевой авиации, в какой последовательности они поднимались, с каких аэродромов, какие самолеты, как быстро смогли найти эти цели. То есть масштабный комплекс информации Российская Федерация получила. И последнее. Есть два больших пояснения, почему Республика Польша не сбивала эти беспилотники. Первое – это политическая составляющая. Например, в Варшаве, в Брюсселе, в Вашингтоне есть какая-то неофициальная договоренность не сбивать, не начинать Третью мировую войну. Вариант. И вторая опция – это техническая. Беспилотники сделаны из очень низкосортных материалов. Это пенопласт, это картон, это легкий пластик. Летят очень низко, летят очень медленно, и у Республики Польша банально нет возможности выявлять вот такие беспилотники, поэтому они так далеко и пролетели. Я хутчэй пагаджуся з другой версіяй, якую вы агучылі. Спадар Валер, на ваш погляд, вось мы азнаёміліся з рэакцыяй Менску і Масквы, і Лукашенко ў тым ліку апраўдваўся, што яны спрабавалі папярэдзіць палякаў і літоўцаў і збівалі. Чаму яму давялося? Няўжо ён не ведаў, што Расія запускае гэтыя дроны? Ну, мы дакладна не ведаем, ці ён ведае пра гэта ці не, ці ў той момант ведаў ці не, але важна тое, што упершыню за працяглы час беларускі бок зрабіў пэўныя крокі дзеля таго, каб дыстанцыравацца ад гэтай сітуацыі. Па-першае, это самыя папярэджанне літоўскаму і польскаму боку на гэтыя спробы самыя спробы збіваць гэтыя беспілотнікі. Ну і таксама такі даволі паспешлівае паведамленне ад Міністэрства абароны пра тое, што мы бачылі, мы папярэджвалі, пацверджана таксама польскім бокам. Яно паказвае, што Беларусі вельмі некамфортна ў гэтай сітуацыі. Яны не хацелі б быць часткай гэтай магчымай правакацыі. Пры гэтым я нагадаю, што Беларусь сама і беларуская паветраная прастора вельмі часта церпіць ад таго, што туды залятаюць расійскія дроны. Неаднойчы гэтыя дроны перасякалі ўсю тэрыторыю Беларусі, даляталі да Латвіі, да Літвы, і нават у самім Менску падаў беспілотнік. То бок пагроза ёсць, гэту пагрозу спрабуюць сцішыць нейкім чынам у інфармацыйнай прасторы, але тут зноў жа ў гэтым геапалітычным кантэксце, ў кантэксце рэгіянальнай бяспекі для Мінска было важна дыстанцыравацца ад гэтага інцыдэнта і не пакідаць там ніякіх адбіткаў пальцаў. Я спадзяюся, што гэта проста памылка, заявіў Дональд Трамп. Чаму, на ваш погляд, досыць стрыманая была рэакцыя Дональда Трампа на залёт гэтых дронаў? Я думаю, Дональду Трампу даволі складана манеўрыраваць у гэтых умовах, калі Расія раз за разам, Пуцін, найперш як яго такі досыць блізкі партнёр, парушае свае словы, парушае абяцанні, не слухаецца, так бы мовіць, нейкіх нагадаў з боку Трампа. Таму ён знаходзіць сябе зараз такой дыскамфортнай палітычнай сітуацыі, што тое, што ён робіць, не спрацоўвае, і фактычна яму даводзіцца, спрабуючы не выбудаваць нейкія новыя напружанні з Расіяй, такім чынам прымяншаць значнасць гэтай пагрозы. Але, канешне, гэта не памылка, гэта ўяўная пагроза, і тое, як адрэагавалі розныя сілы, у тым ліку Польшча, вельмі важная рэакцыя на гэты інцыдэнт. Спадар Іван, задзейнічалі 4-й пункт НАТО, ці гэтага таксама дабівалася Расія? Нет, ни в коем случае. Еще раз, у Российской Федерации, кроме медийной составляющей, еще раз, была вот сугубо техническая сторона, разведывательная сторона, проанализировать, посмотреть, но вот эта 4-я статья, даже если была 5-я, 5-я статья автоматически не подразумевает начало боевых действий, да, подразумевает консультации. Вот сегодня
имеем конец недели. И что? Есть какая-то реакция? Нет никакой реакции вообще. Да, даже, например, сегодня мы видели, как на территории Румынии пролетал российский беспилотник. И что сделали румынские ВВС? Они просто его сопроводили, убедились, что он снова вернулся на территорию Украины. Они выдохнули с облегчением, вытерлись и сказали «слава богу», и вернулись на свою авиационную базу. Поэтому, еще раз, ничего, к сожалению, не меняется. И вот буквально 2 слова еще за позицию Дональда Трампа. А что ему сказать? Он, если признает, что это была умышленная атака Российской Федерации, от него будут ждать какие-то новые действия. То есть не просто признать, что да, они умышленно нарушили. Так что дальше делаем? Мы объявляем войну, мы закрываем наше представительство в Российской Федерации, мы передаем еще больше вооружения Украине или странам НАТО. Поэтому самая легкая позиция у господина Трампа — сделать вид, что ничего не произошло, взять очередную паузу в 2-3 недели и так сделать по 2-3 раза в надежде, что это все забудется и не придется принимать каких-то неприятных решений. Спадар Валер, Польша закрыла мяжу з Беларусю. Зрабілася гэта магчымым менавіта за конт таго, што на тэрыторыі Беларусі распачаліся гэтыя вучэнні «Захад-2025». Аднак, канешне, залёт дронаў у пэўным ступені запэўніў рашэнне Варшавы гэтую мяжу зачыніць. На ваш погляд, вось гэта было чакана, в прынцыпе, і раней, таму што і Дональд Туск, і іншыя прадстаўнікі польскага ўраду заяўлялі, што рана ці позна яны могуць гэта зрабіць. А ці стала гэта нечаканым для Александра Лукашэнкі? Упершыню гэтая тэма падымалася яшчэ ў 23-м годзе, калі быў марш Прыгожына, і тады сапраўды разглядалі такую магчымасць, але Прыгожин загінуў, пагроза знікла, і ад таго часу фактычна гэтая тэма так наўпрост не падымалася, хаця мы памятаем, што прэзідэнт Дуда ездзіў у Кітай, ён сустракаўся з кіраўніцтвам і намякаў на тое, што штосьці падобнае можа здарыцца. Але зараз я б сказаў, што падставаў, такіх грунтоўных падставаў менавіта для такога сур'ёзнага рашэння, як блакіраваць цалкам, устанавіць блакаду на мяжы з Беларусю, не хапае. То бок фармальнай нагодай для гэтага магло быць арышт з гэтага польскага манаха Гавела, але нават пры гэтым я б сказаў, што гэта такая вельмі перабольшаная рэакцыя на гэта. Дроны прыляцелі ўжо пасля гэтага рашэння. Самыя вучэнні рыхтаваліся ва ўмовах такой досыць прыцішанай ўсё ж такі камунікацыі, не было такіх пагрозаў значных. Зноў жа, Мінск зрабіў з гэтыя свае рашэнні, каб адсунуць пагрозу ад заходніх межаў. То бок на сённяшні дзень не выглядае гэта як прапарцыйная рэакцыя на тыя падзеі, якія здарыліся ў Беларусі, нават у рамках вучэнняў. Болей за то, мне здаецца, што Польша такім чынам ускладае ціск больш не на Мінск, а на саміх сябе. Таму што на сённяшні дзень гэта такая найбольш важная магістраль, якая злучае Еўразію і еўрапейскі звяз, і зараз яна перакрытая. З пункту гледжання інтарэсаў беларусаў, нашай мабільнасці, гэта, конечно, вельмі кепская навіна, бо і так была вельмі кепская сітуацыя, вельмі складаная для беларусаў у сэнсе перамяшчэння. Зараз гэта робіць у разы проста больш складаным. Наколькі гэта нашкодзіць рэжыму, вельмі складана сказаць. Што гэта нашкодзіць людзям, гэта дакладна так. Спадар Іван, не так даўно для праграмы «Прасвет» акурат з вамі размаўлялі пра шпіёнскі скандал, і тут усё як бы у сувязі з тым, што выкрытая вось гэтая сетка шпіёнаў у Еўропе беларускага КДБ. Ці гэта робіць нейкі удар вось па рэжыму ў Менску, на ваш погляд? Это ограничивает какие-то возможности. Но смотрите, всегда в любой стране, в любой момент времени, когда выявляются сетки шпионов, неважно чьи, сторона, где были выявлены шпионы, она всегда проводит так называемый after-action review, то есть работа над ошибками. Какую информацию сторона противная получила от этой стороны, да, в данном случае проанализировать, а что белорусский шпион, да, вот эта сетка, что они могли получить, или они просто находились в режиме стендбай и ничего не делали. Или они пытались наладить какие-то экономические контакты для того, чтобы обходить санкции, и никаких секретов они не получили. Или они работали только, например, санкционку ввозить, да, условно, там, не знаю, там, сыр и пармезан для семьи Лукашенко. То есть нужно проанализировать, что это было. Но в любом случае, если нет сетки шпионов, ее придется делать снова. А это время, это усилия. И не забывайте, что в один момент времени, в
текущий, многие сети, многие отдельные люди, там, если мы говорим за белорусское КГБ, за российскую СВР, они могут находиться под разными этапами наблюдения и на разных этапах реализации этих всех оперативных задумов и до момента задержания. Спадар Іван, дякую вялікі вам за гэтую размову. Я Дякую. нагадаю, што на відэасувязі у нас быў Іван Ступак, былы супрацоўнік СБУ. Ну а мы яшчэ працягнем нашу размову з Валерам Кавалеўскім, але перад гэтым давайте зазірнем, як за апошнімі гадзінамі працы адзінага памежнага пераходу для пасажырскага транспарту між Польшчай і Беларусю назірала наша здымачная група. А вашай увазе рэпартаж з-пад тэрэспольскага пункту пропуску. На памежным пераходзе паміж Берасцем і Тэрэсполем незвычайная цішыня. Хоць яшчэ дзень таму тут былі агромныя чэргі з транспартных сродкаў па абодва бакі мяжы. Цяпер жа татальная пустата і дождж, які толькі падкрэслівае драматычнасць моманту. Уласна, на гадзінніку поўнач. Ад гэтага моманту мяжа паміж Беларусю і Польшчай цалкам зачыненая. Улады Польшчы пастанавілі закрыць мяжу ў звязку з правядзеннем супольных беларуска-расійскіх вайсковых вучэнняў «Захад-2025» на тэрыторыі нашай краіны праз магчымыя правакацыі падчас трэнаванняў. Гэтае вучэнне скіраванае беспасярэдне супраць Польшчы і Еўрапейскага звязу, ды месцяць сцэнары, якія адпрацоўваюць агрэсіўную вайну супраць нашай краіны. Берасце-Тэрэсполь быў апошнім дзейным між Польшчай і Беларусю пунктам пропуску для пасажырскага транспарту. За некалькі кіламетраў месціцца памежны пункт Кукурыкі-Казловічы для грузавых перавозаў, які таксама спыніў працу. Раней у лютым 2023 года Польшча закрыла пункт пропуску Баброўнікі. Гэта была частка шырокай палітычнай і бяспекавай стратэгіі Варшавы ў адказ на зняволенне грамадскага дзеяча, журналіста і актывіста Саюзу палякаў у Беларусі Анджэя Пачобута. Тады ад абмежаванняў асабліва пацярпеў мясцовы бізнес. Цяпер у гэткім жа разгубленым стане і прадпрымальнікі на тэрэспальскім кірунку. Я не ведаю, як жыць далей, што з бізнесам. Не ведаю, што будзе далей. Гэта катастрофа. Я працую тут, у Польшчы. Для мяне гэта найгоршае. І як будзе далей, я не ведаю. Напярэдадні спынення працы прапускнога пункту фіксаваліся вялікія чэргі з абодвух бакоў мяжы. Выезду з Беларусі на 12-ю гадзіну ў чацвер 11 верасня, калі спынялася злучэнне між краінамі, чакалі 1600 транспартавых сродкаў. В данной очереди находятся как граждане Республики Беларусь, так и граждане Европейского Союза. За последний час польская сторона приняла на свою территорию 20 легковых транспортных средств и 6 автобусов. Учитывая замедленное оформление транспортных средств, можно спрогнозировать, что на польскую территорию до закрытия границы въедет около 150 транспортных средств. А поўначы на КПП «Тэрэсполь» выставілі пластикавыя загароды. Нейтральную тэрыторыю адгарадзілі калючым дротам. Кіроўцаў аўтобусаў і аўтаў, якія не паспелі мінуць мяжу, прасілі шукаць іншыя шляхі для выезду. І калі першапачаткова казалі, што пераход прыпыняе працу на час вучэнняў, то пазней пра дакладна акрэсленыя тэрміны ўжо не вялося. Застане взнавёны. Рух на мяжы будзе адноўлены, але толькі тады, калі мы будзем упэўненыя, што польскія грамадзяне ў бяспецы і не паддаюцца пагрозе правакацыяў або агрэсіўных дзеянняў. За ноч пластикавыя агароджы заменілі на бетонныя, і цяпер ужо дакладна зразумела, што ў бліжэйшыя дні ніхто па гэтай дарозе не праедзе. Мясцовыя жыхары глядзяць на гэтую сітуацыю без асаблівага энтузіазму. Яно і зразумела, шмат каго мяжа ў прамым сэнсе слова карміла. Аднак таксама вельмі здзіўлена выглядаюць мясцовыя бяздомныя сабакі, якія проста разгублена блукаюць побач і абсалютна не разумеюць, чаму раптоўна яны пазбавіліся прывычных крыніцаў атрымання ежы. Цяпер, каб наземным шляхам пакінуць тэрыторыю Еўрапейскага звязу, беларусы могуць скарыстацца двума літоўскімі пунктамі пропуску – Мядзінінкай Каменны Лог і Шальчынінкай Беняконі. Тут нават часова дазволілі рух аўтаў на беларускіх нумарах. Андрэй Сульжыц, Зміцер Міцкевіч, Белсат.
Спадар Валер, на ваш погляд, вось зараз Ван І, гэта міністр замежных спраў Китаю, ляціць у Варшаву. А чаму не ў Менск? Ну, я думаю, что у Варшавы ляціць менавіта для того, каб калі мы прэзюміруем пра тое, што ён будзе абмяркоўваць пытанне закрыцця мяжы, то менавіта Варшава прыняла гэтае рашэнне. І так, канешне, кантэкст такі, што Беларусь ужо даўно з'яўляецца пагрозай для міжнароднага міру і бяспекі. Сапраўды, гэта абгрунтаванае рашэнне. Але пытанне ў моманце. Чаму менавіта зараз гэта здарылася? Тым больш, што літаральна у гэты тэрмін да закрыцця мяжы адправіўся цягнік міжкантынентальны, транскантынентальны з Польшчы ў Кітай, і ўсё гэта пагражае таму, што вось гэтыя грузапатокі з Кітая ў еўразвяз і назад, яны могуць зараз быць прыпыненыя. Я б не сказаў бы, што для Кітая гэта з'яўляецца значным такім каналам пастаўкі, ўсё ж такі морам, куды больш значныя аб'ёмы пастаўляецца у абодва бакі, але тым не менш будзе пытанне менавіта да Варшавы. Чаму здарылася так і што можна зрабіць для таго, каб аднавіць? Бо не Беларусь закрывала мяжу зараз, а менавіта Лагічна. Абавязкова будзем сачыць за гэтым візітам у нашых эфірах. Валер Кавалеўскі, кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Дзякуй вялікі за гэтую размову. І да досыць гарачай яшчэ міжнароднай падзеі з далёкага Катманду. На гэтым тыдні сталіца Непалу літаральна ўспыхнула ад пратэстаў. Тысячы маладых людзей выйшлі на вуліцы супраць абмежавання доступу да сацыяльных сетак. Ёсць загінулыя і параненая, але ўлада ў гэтай азіяцкай краіне ў выніку змянілася. О прычынах і далейшым лёсе кандыдат гістарычных навук Еўген Красулін распавёў Марылі Дакуціцы. Добры, спадару Еўген, дзякуй вялікі, што знайшлі час. І гэты тыдзень прынёс нам гарачыя навіны з досыць далёкага ад нас Непалу. Там, пасля таго, як урад пастанавіў заблакаваць сацыяльныя сеткі і месенджеры, успыхнулі маштабныя пратэсты. Але ці толькі праз незадаволенасць тым, што абмяжуюць доступ да сацыяльных сетак інтэрнэту ўвогуле, адбыліся гэтыя пратэсты, ці ўсё ж прычына іх палягае дзесьці глыбей? Ну, тут можно сказать, что увогуле сацыяльныя сецівы для непальцаў, асабліва для маладого пакалення, гэта даволі істотная частка жыцця, нават можа большая, чым для моладзі іншых краін. У тым ліку пра сацыяльныя праблемы, там вельмі высокі ўзровень беспрацоўя сярод маладых. Калі я не памыляюся, свежыя дадзеныя гэта 20%. Некаторы час таму па Непалу, у тым ліку па сацыяльных сецівах, прайшлі сюжэты пра шыкоўнае жыццё дзяцей палітычнай эліты. І там нават узніклі свае тэрміны, напрыклад, «непо-кідс», ад непатізму кідс, што дзеці эліты, яны, канешне, маюць зусім іншыя стартавыя пазіцыі, магчымасці, ды і ўвогуле зусім іншае жыццё, чым большасць насельніцтва, маладога насельніцтва краіны. І вось на гэтую разагрэтую, падрыхтаваную, гноеную глебу падае, уласна кажучы, антыканстытуцыйны вось гэты указ забаніць сецівы. Там, зноўку, падстава фармальная была тое, што быў прыняты закон, што сеціва там мусіць праходзіць рэгістрацыю нейкую, дзеля таго, каб падаткі зноўку плаціць, паколькі гэтыя сецівы не зрабілі гэтага, а сецівы, уласна кажучы, там Facebook, напрыклад, так, Discord той же. Тады яны былі распараджэннем ураду заблокаванымі, што і вывела людзей на вуліцы. Пасля расстрэлу ўжо з'явіліся гэтыя акты гвалту, калі палілі машыны, калі грамілі крамы, калі грамілі дамы некаторых былых прэм'ераў, там загінула нават жонка аднаго з былых прэм'ераў, іншы былы прэм'ер пацярпеў ад мардабою разам з жонкай таксама. Утварылася даволі хутка вырасла група на рэсурсе Discord Channel, і фактычна гэтая група, якая там за лічаныя нават не дні, гадзіны вырасла там больш за 100 000 чалавек, цяпер гэта называюць нефармальна, канечне, новым парламентам краіны. Паўдэл, Сігдэл і прадстаўнікі вось гэтага Discord Channel, яны, уласна кажучы, на кансультацыях вырашылі, што зноўку прэм'ер Шарма Олі, які стаяў за гэтым рашэннем пра адключэнне сацыяльных медыа, ён
пайшоў у аўторак у адстаўку. Цяпер часовы прэм'ер гэта Сушыла Каркі, вельмі цікавая асоба. Мала таго, што першая жанчына-прэм'ер у Непале, яна была першай жанчынай верхоўным суддзёй. І яна, гэта 16-17 год, заваявала рэпутацыю проста безлітаснага барацьбіта з карупцыяй, за што, як падазрываюць, яе і папрасілі з гэтай пасады. Цяпер Каркі, яна разам з Паўдэлам, вось апошнія навіны такія істотныя, дамаглася роспуску парламенту адной з палатаў і прызначаны выбары на 5 сакавіка. Непал заціснуты паміж двумя такімі магутнымі краінамі, як Індыя і Кітай. Як яны могуць паўплываць на сітуацыю? Для Індыі Непал заўжды быў даволі блізкай краінай. Дарэчы, па дамоўленасці вельмі старой непальцы могуць працаваць у Індыі, што з'яўляецца, ну, скажем так, адной з задушнаў такіх для непальскага насельніцтва ў цяперашніх умовах эканамічных. Заўжды былі цесныя сувязі, у тым ліку паміж палітычнымі элітамі. З іншага боку, Кітай. Кітай, канешне, ён аддзелены высокімі гарамі ад Непалу, но тым не менш гэта не значыць, што інтарэсы яго да Непалу нізкія. Прычым Непалу адводзіцца, ну, даволі такая істотная роля у вось гэтай ініцыятыве Сі пояс шлях. Праўда, там у першую чаргу гаворка ідзе, ну, без падрабязнасцяў, пра чыгунку. Яе даўно спрабавалі пабудаваць, но там вельмі марудна ўсё ідзе. Тым не менш для Кітаю гэта істотная, скажем так, істотная краіна. Ён, безумоўна, таксама зацікаўлены ў ёй. З іншага боку, ні Кітай, ні Індыя не будуць, канешне, умешвацца адкрыта, галосна і відавочна для ўсіх у тыя працэсы палітычныя, якія ідуць. Не толькі таму, што там, скажам, яны баяцца рэакцыі міжнароднай супольнасці, хутчэй гэта, ну, просто не камільфо. У наш час так ось умешвацца ва ўнутраныя справы. Дарэчы, для Кітая гэта ўвогуле так не характэрна умешвацца. Яны хутчэй глядзяць, хто пераможа, а потым спрабуюць будаваць з пераможцамі ўжо свае адносіны. Як бы цяжка гэта не было. Спадар Яўген, дзякуй вялікі, што знайшлі час, каб паразмаўляць так падрабязна і шыкоўна ўсё распавялі, патлумачылі. Добрага вам дня і яшчэ раз дзякуй. Такім, безумоўна, насычаным на падзеі быў гэты тыдзень. Я дзякую за вашу ўвагу, зычу спадарству добрага вечара, нядзелі і да наступнай сустрэчы на наступным тыдні. Пакуль.